Добрый вечар. Вітаю шаноўныя калегі, сябры, аматары літаратуры польскай і беларускай, неабыякавыя да мастацкага перакладу і да таго, чым перакладчыкі займаюцца, збліжаючы культуры і разам дапамагаючы застацца людзьмі у непростых умовах. Сёння з вами, як заўсёды, Андрэй Хаданович, а на другім баку нашай размовы дзякуй інтэрнэт-сродкам, якія дапамагаюць пераадольваць адлегласці і падзелы, перакладчык, поліглот, педагог, вельмі сімпатычны мне чалавек і мілы суразмоўца Лявон Баршчэўскі, з якім мы разам будзем размаўляць пра кніжку, якую я трымаю ў руках і якая, я думаю, ёсць пад рукою у Лявона, у перакладчыка. Кніга, якая называецца «Апярэдзіць Господа Бога». Увага, пераклад не зусім даслоўны, і мы пра гэта скажам. Кніга культавай польскай пісьменніцы Ганны Краль, якая сёлета адзначыла 90-годдзя, аўтаркі дзесяткаў кніг з меншага мастацкіх і з большага немастацкіх у рэчышчы нон-фікшн, пра што мы таксама паразмаўляем. Ну і зусім легендарны ейны суразмоўца, з інтэрв'ю з якім гэтая кніга паўставала. Герой гэтай кнігі Марек ці Марк Эдельман, адзін з кіраўнікоў паўстання ў варшаўскім гетта, пра што мы сёння гаворым, але і чалавек, які дзесяцігоддзямі жыў у мірнай Польшчы, але жыў пасля усяго, што з ім здарылася і што ён перажыў. Як яго мірная прафесія, а ён знакаміты лекар, а ён кардыохірург, так спрычынілася да размовы, да дыялогу нашых суразмоўцаў, з якога і паўстала кніга «Апярэдзіць Господа Бога». Можа быць, па-першае, вітаю, шаноўны Лявоня. Вітаю вас всіх. І, Андрей, тебе, конечно. Вельмі рады бачыць цябе сталым гостем нашага цыклу размоваў з санаторыі па кліпсідры. Можа быць, давай пачнем з галоўнага персанажа кнігі, які польскі габрэй, вядомы ва ўсім свеце, але нам таксама цікавы, што звязаны з паходжаннем не толькі з Польшчаю, але, магчыма, і з Беларуссю. Праясні, калі ласка, гэты момант. Ну, Марек Эдельман сапраўды нарадзіўся ў нашым Гомелі. Ён, так сказаць, гамельчанін, правда, нарадзіўся якраз у той час, калі шоў вялікі рух, вялікія войны, і ўжо доўга ён не жыў тут у Беларусі. Фактычна маленькім пакінуў гэтую нашу краіну ў сувязі з падзеямі. Ну, а зноў-такі можна задумацца, вот што з такімі людзьмі, як ён, магло б здарыцца. Ён быў сябра Бунда, организации, которая в сталинской Советском Союзе была объявлена ворожей. И что бы здарилось с Марком Эдельманом, можно себе уявить, был бы он на несколько годов старейший, там поспел бы вступить в бунт, в молодежную организацию. Тут нават и этой бы книги не было, и не было бы всей этой истории. Докладно двух гісторый, якія ляжаць в основе гэтай кніжкі. Мог не дажыць, наколькі я разумею, да Галакосту, загінуўшы ў сталінскіх ужо чыстках, таксама неабыякавых да пытання антысемітызму. Дарэчы, адна з версій, я, канешне, толькі аматар у гэтай галіне, але адна з версій, якая тлумачыць як бы розныя
звесткі пра паходжанне Дельмана, тое, што ён сам уводзіў у зман сістэму, пазначаючы Варшаву як месца нараджэння, каб пазбегчы дэпартацыі ў Савецкі Саюз. Цалкам магу сабе уявіць такую небяспеку і як да гэтага ставіўся герой кнігі. То, можа быць, зараз пра кніжку, як яна сканструявана і як атрымалася так, што у часе чытач разам з суразмоўнікамі скача у часах, апынаецца то ў 40-х годах у Варшаве, то у глыбока пасля ваенным часе, у 60-е, 70-е. І як перакладчыку з такой няпростай нелінейнай кампазіцыі працавалася? Ну, перакладчык, калі перакладае, то потым уже усведамляеш, якая там кампазіцыя, працуеш над тэкстам. Я, конечно, перед этым кніжку эту прачытаў, вось, прачытаў самае свежае выданне, якое было на той момант, пераклад рабіўся ў 22-м годзе, вот это выдавніцтва літарацкі, это апошні, я так разумею, ухваленай аўтаркай тэкст, бо з ранейшымі выданнямі там ёсць разыходжанні пэўныя. Некаторыя фрагменты скарочаны, некаторыя дададзены наадварот. Вось, кампазіцыя, ну, нічого такого незвычайнага няма, бо я дакументальную літаратуру чытаў, вот, літаратуру нон-фікшн до того, як у нас Светлана Алексеевич з'явілася. Напрыклад, Гюнтера Вальрафа, нямецкага знакамітага рэпартажыста, я прачытаў усяго, і там былі такого кшталту пабудовы, вот, з двух сюжэтаў. Чалавек знаходзіўся вот у сябе там умоўна ў Турцыі, а потым ён працуе падпольна ў Германіі, нелегальна працуе. Вось. Это не новая кампазіцыя, але яна в этом выпадку себе вельмі апраўдала. Ну, не стаў бы знакамітым хірургам Марек Эдельман, можа б і не было этой другой кампазіцыі, кніжка б не стала такой вядомай. Это тут все умоўны лад толькі. Таксама мне траплялася версія дзесьці ў дакументальным фільме пра кніжку, што яшчэ маладая журналістка-пісьменніца, як бы выходзячы на аўтара, спачатку паехала з камандзіроўкаю ў Лодзь, каб зрабіць рэпартаж, каб зрабіць размову з хірургам. І толькі ў працэсе размовы высветлілася, якія глыбокія пласты як бы зямлі і гісторыі найнавейшыя адкрываюцца, і як гэта ўсё можа увайсці пад адно вокладку. Для наших слухачоў дзякуй, калегі, сябры, што вы з намі слухаеце, глядзіце нас. Мусім удакладняць нейкія рэчы. Кніжка з'явілася не адразу. Кніжка з'явілася пад адной вокладкай. Бачыце, яна вельмі тонкая, але чытачы як польскія, так і беларускія па свежых следах сёлетняга з'яўлення гэтай кнігі кажуць, што чытаецца яна вельмі не проста, чытаецца яна вельмі балюча. Гэта з недавывучаных гісторый чалавецтва, якія датычаць кожнага рэгіёна ўжо нашых крывавых земляў, перадусім з невывучаных урокаў. Новыя праблемы узнікаюць. Дык вось, кніжка з'явілася ў 77-м, а перад гэтым па частках гэтыя рэпартажы з'яўляліся ў часопісе «Одра», блізкім мне геаграфічна, бо я з Вроцлаўскага дому літаратуры ў гэтай размове удзельнічаю. Але як бы уявім сабе чытача канца 70-х, які вяртаецца на больш чым 30 гадоў назад. Што трэба наогул уяўляць пра варшаўскае гета, каб
адэкватна успрымаць гэтую кніжку. Я разумею, што я не гісторык, і ты, Лявоня, перадусім не гісторык, але ўсё-таки, можа быць, базавыя нейкія рэчы прагаворам. Лявоня, ты на сувязі? Шановныя калегі, знік мой суразмоўца. Я спадзяюся, што гэта часовая праблема. Лявоня, ты тут, ты Я уже чуеш есть, меня? я уже есть. Ага, ты уже есть. Да. Может быть, тэхніка рэагуе на балючы контент нашай сённяшняй размовы, на непростае пытанне. Што трэба чытачу ведаць пра Варшаву пачатку 40-х і варшаўскае гета, каб адэкватна ўспрымаць гістарычны фон гэтага года? Ну, варшаўскае гета было адным з самых вялікіх, в прынцыпе, ва ўсходняй, ну, цэнтральнай усходняй Еўропе. Было дзесьці у, ну, цяжка параўноўваць, умовы ўсюды былі кепскія, але от той раён Варшавы, які выдзелены быў пад гета гітлераўскімі ўладамі, ён быў з усіх бакоў, ну, па-першае, не самы, будзем гаварыць ясна, камфортны для пражывання. Это былі будынкі старыя, і вельмі сціснутасць была, мала плошчы было проста. Людзей было значна больш, чым на такой тэрыторыі павінны былі пражываць. Сотні тысяч, магчыма, 400 тысяч на некалькі квадратных кіламетраў. Конечно. Так. І гэта было асаблівасцю, таму што это цягнула за сабой не толькі ўсё, вот, што бывае ў часе вайны, так, але і хваробы тыя самыя, эпідэміі, якія таксама прымалі свой удзел у трагічным лёсе вот этих людзей, якія там апынуліся. Акрамя таго, трэба ведаць, што гета было, так сказаць, прызначанае ўладамі габрэйскае самакіраванне. Яно там згадваецца. Адам Чарнякоў быў кіраўніком, ён быў па адукацыі інжынер, здаецца мне, так. І ён імкнуўся, ну, усяляк, конечно, в сілу сваіх абсалютна маленькіх магчымасцей штосьці зрабіць. І фігура яго трагічная, таму што ён скончыў потым жыццё самагубствам, але адначасна і яна пазітыўная для польскай гісторыі, хоць як бы ён і калабарант, тым не менш яго імёнамі і вуліцы ёсць названыя і так далей. Вось, таму ўсё это было вельмі непроста. Габрэяў, канешне, хацелі гітлераўцы выкарыстоўваць, асабліва спачатку, калі яшчэ не было прынята рашэнне аб татальным знішчэнні гэтых гета, выкарыстоўваць на працах, ясна, не на самых лёгкіх працах, на самых цяжкіх, і самакіраванне імкнулася забяспечыць, каб гэта палегчыць наколькі магчыма там кшталту хворых людзей, каб не адпраўлялі там і так далей, і так далей. Вось это таксама трэба ведаць, бо не ўсе выяўляюць сабе, што такія структуры існавалі. Вось, як самакіраванне. Нават не ведаю, ці было ў менскім гета. Я чытаў кніжку Гірша Смоляра, дарэчы, якую перавыдала толькі што выдавецтва «Тэхналогія», якая таксама вельмі ўражвае тым, што адбывалася ў менскім гета. Но там, конечно, прынамсі, я так і не запомніў, была там такая падобная структура ці не. Наколькі я ведаю, кіраўніцтва часта мянялася. Першы такі прызначаны гітлераўцамі кіраўнік быў імідж і знішчаны. Іншая версія, як бы, іншы шлях, якім пайшла. Ну так. Для
Фактычна самагубства, самазабойства Чарнікова, калі стала зразумела, што масавай дэпартацыі ў Трыблінку не пазбегнуць і механізм знішчэння набірае абароты, пачынае цэлую лінію, ты як перакладчык не мог не заўважыць самагубстваў, якія праходзяць праз кнігу і вельмі по-рознаму ацэньваюцца аўтараў. Давай поговорим, кто мы такие, Конечно, речь о том, что... наогул размаўляць Да. про такое, конечно. Але что такое годное жыццё і годная смерць, да, для галоўнага суразмоўцы, для Марка Эдельмана? Яшчэ раз, можна пытанне, бо пачатак не пачуў пытання. Так. Я ў сувязі з самагубствамі, адны з якіх ён асуджае, другі ухваляе. Што такое годнае жыццё і годная смерць для апошняга кіраўніка паўстання? Ну, для яго адказ на это трэба шукаць у самой кнізе, канешне. Хаця я чуў яго на інтэрв'ю, калі ён яшчэ быў жывы, ён пражыў даволі доўгае жыццё. Вось, я чуў яго інтэрв'ю, ён там у адным з інтэрв'ю сказаў так, што у той час гэта было такім даволі спантанным, спантанічным. Сёння табе здаецца вот так, і ты самому хочацца з самагубствам скончыць, а заўтра ты раптам пачынаеш думаць, ну не тое, што там, а раптам, да? Ну, але до самога паўстання, до вот то, што адбылося, калі сталі знішчаць і гітлераўцы проста горад разам з жыхарамі, вот эту частку горада, то вера ўсё роўна існавала. Акрамя таго, трэба мець на ўвазе, і напэўна тут была сітуацыя лепшая, чым у мінскім гетта, што Варшава была дастаткова цывілізаваным горадам, былі радыёпрымачы, яны маглі слухаць галасы, яны ведалі, што там у які бок эта вайна пахіляецца, што Гітлер церпіць паразы там і іншае. А это все адпаведна надзеі абуджала, і в большасці людзі верылі, нават калі везлі ўжо ў тую Трэблінку, так, людзі верылі ў цуды, верылі, што вот раптам это перасяленне якое, там же говорили им, что их переселяют, и это. Человеку хочется верить в лепшее, хочется верить, и тому самогубство это было своим кроком вычином, и часом просто, ну, як протест, як вот чим я могу, сам я не могу ничего зрабіць. Я покажу на прикладе гэтых вот своей смерти, что нам все равно не выжить, але мы есть. Ну вот так, конечно, такое было. Лявоня, каб не быць галаслоўным, я як бы агучу твае ж перакладчыцкія словы, фрагмент з кнігі у тваім перакладзе, а мы працягнем з гэтага моманту. Мы ведалі, што паміраць трэба публічна, на вачах ва ўсяго свету. У нас былі розныя задумы. Давід казаў, трэба кінуцца на муры усім, хто толькі заставаўся ў гетто. Прорваться на арыйскі бок, сесці на валах цытадэль, шэрагамі адзін над адным і чакаць, аж пакуль гестапаўцы расставяць вакол нас кулемёты і расстраляюць па чарзе кожны шэраг. Эстэр прапаноўвала падпаліць гетта, каб усе мы згарэлі разам з ім. Няхай ветер развее наш прах, казала яна, але тады гэта гучала не патэтычна, а дзельна. Большасць была за паўстанне. Бо чалавецтва паядналася ў меркаванні, што памерці са зброяй у руках прыгажэй, чым без зброі. І мы прынялі гэтую умову. Заставалася нас тады у ГБА, габрэйскай баявой арганізацыі, так? Усяго толькі 220. Ці можна гэта ўвогуле назваць паўстаннем? Гаворка ішла толькі пра тое, каб не даць сябе зарэзаць, калі надыдзе наша чарга. Гаворка ішла толькі пра выбар спосабу, якім чынам памерці. Зноў-такі мы
не гісторыкі, але яшчэ большыя, чым мы, дылетанты, часам блытаюць дзве падзеі, калі ідзе гаворка пра паўстанне ў Варшаве. Вялікае варшаўскае паўстанне, якое пачалося ў жніўні 44-го года з паўстаннем у варшаўскім гетта у красавіку-траўні 43-го году. З тэксту, які я крышачку працытаваў, Лявон цалкам пераклаў, вынікае, што як бы вялікага выбору ва ўдзельнікаў не было. Аўтарка пытаецца, Так, як жа вы вызначалі тэрмін пачатку паўстання? Эдельман адказвае, што гэта не мы вызначылі пачатак паўстання, а нацысты, запланаваўшы канчатковае знішчэнне гетта. Сумная іронія гісторыі, мы таксама з гэтым сутыкаемся. Самыя розныя юбілеі, да якіх спяшаюцца каты. Аргументам гэтага не можа быць была нядзеля велікодная, у сэнсе надыход Вялікадня. Як гэта так на Вялікдзень займацца масавым чалавекабойствам? Але з іншага боку на носе вісеў дзень нараджэння фюрэра, неданочы згаданага Адольфа Гітлера, да якому таксама спяшаліся зрабіць падарунак. Як табе такая іронія лёсу культуры і гісторыі? З іншага боку, вось гэтае месца падзеяў, Варшава, Вялікдзень і падзелены на арыйскі і габрэйскі бок мурам горад. У тваім перакладзе гучыць такі голас, такая нотка: мы жудасна баяліся, што гэтая музыка заглушыць нас. Гаворка пра карусель, пра велікодныя урачыстасці на арыйскім баку Варшавы. А мур сягаў палутарнага другога паверха, з верхніх вокнаў цудоўна было відаць, што на іншым баку, і як гэта дадае горыч. Слухай, давай нашага любімага польскага паэта з табой, мы абодва яго перакладалі, дамо яму слова. У гэтым сэнсе гонар палякаў-хрысціян бараніў пасляваеннай кнігай ацалення выратаванні Чэслаў Мілаш, калі напісаў верш «Кампа ді фьорі», і хочацца яго зараз працытаваць. Мілаш як бы зрыфмаваў дзве эпохі, два чалавека бойствы. Рымскі эпізод 1600 года, калі на вачах у абыякавых, зацікаўленых, можа быць, ніхто прынамсі не бараніў вялікага гуманіста, спалілі Джардана Бруна і перакінуў мосцік у 43-й год. Тут менавіта на пляцы спалілі Джардана Бруна. Каты агонь распалілі ў поле, цікаўнае чэрні. А ледзьве полымя згасла, зноў стала поўна ў тавернах. Місы маслін і лімонаў неслі гандлёўцы на продаж. Я ўспомніў Кампа ді фьорі ў Варшаве ля каруселі. У вясновы пагодны вечар, пры гуках эстрадных мелодый, залпы за мурам гетта глушыліся танцавым рытмам. У бесхмарнае неба высока ўзляталі пары. З вогнішчаў вецер прыносіў чорных паветраных змеяў. Хапалі шматкі ў паветры гулякі на каруселі. Ветрылі сукні дзяўчатам, павевы адтуль, дзе гарэла. Смяяліся весела гурмы у час гожай варшаўскай нядзелі.
Мараль можа вычытаць нехта, што люд варшаўскі ці рымскі за гандлем, забавай, каханнем не бачыць вогнішчаў смерці. Іншы мараль заўважыць, што справы людскія мінаюць і забыццё наступае перш, чым агонь запалае. Ведаю, што балючае для палякаў прызнанне такі голас, шмат абураных галасоў было пра тое, што Мілаш перабольшвае, зрызае як бы вуглы, завастрае, хайпуе па сённяшняму, сказалі на трагедыі, але мне здаецца, гэтае бачанне цалкам адпавядае Эдельманаўскаму у кнізе. Як гэта вачыма героя з іншага боку мура выглядала. Ну, я б не сказаў, што Марек Эдельман, ну, як бы сказаць, можна зноў-такі падзяліць у часе. Яго эмацыйнасць была даволі стрыманая. І ён, відаць, таму і стаў добрым лекарам потым, потому што лекару не дазволена мець эмоцыі. В адрозненне ад першага кіраўніка паўстання Мардыхая Анілевіча, які, ну, прынамсі, як там паказаны, это быў вельмі эмацыйны чалавек, малады чалавек, яшчэ маладзейшы фактычна. І для Эдельмана, ведаеш, кніга пісалась, ну, выйшла ў 77 годзе, так, сярэдзіна 70-х гадоў. У памяці габрэяў польскіх тагачасных, якія жылі яшчэ ў Варшаве, ось, быў 68 год. І мне здаецца, адказваючы, ну, 68 год, это хто не ведае, это былі такі антысемітызм у разгул быў даволі камуністычнымі ўладамі, Я які хацеў з табой якраз падбухторваўся, так, падбухторваўся, і Марек Эдельман, в прынцыпе, не хацеў нікога пакрыўдзіць. Ён вельмі асцярожна, як выказваецца. Ясна, што ў душы былі куды большыя эмоцыі, чым ён іх выклаў у размове з Ганнай Краль. А можа быць, потым і нешта выдаляў з гэтага тэкста. Не хацелася, каб вярталася тое. Адна трагедыя, конечно, ў разы страшнейшая, трагедыя гета самого Варшаўскага, і другія падзеі, якія вельмі моцна ударылі по інтэлектуалах, увогуле інтэлектуальнай атмасферы тагачаснай Польшчы. І калі некаторыя людзі, которых вот учора паважалі, яны сталі на бок вот не самых лепшых вот этой часткі польскага грамадства у пытанні гэтым. Таму мне вот здавалася, што пры перакладзе, што Марек Эдельман падбіраў словы, гаворачы вот на такую тэматыку, і я б не сказаў, што ён так выразна пра гэта прадэклараваў, хаця, думаю, пачуцці ў яго былі куды больш вострыя. Якраз хацеў пра гэта з табой паразмаўляць, прыгадваючы эпізод. Ён згадвае, як ужо пазней, у 60-е гады, кожны год 19 кветня, 19 красавіка знаходзіў кветкі, якія яму дасылалі, перадавалі, розныя кветкі, але нязменна жоўтыя, найчасцей, як палякі кажуць, жонкіля, так, жоўтыя нарцысы, якія і ёсць сёння візуальным сімвалам памяці пра паўстанне ў варшаўскім гета. Кожны год пакідалі, адзін год не пакінулі, не перадалі. У 68 годзе. У прынцыпе, нам усім падручнік, як можна шмат сказаць эзопавую мову. А далей наступнай фразай працягвае. З 69-го зноў пачалі перадаваць і уручаць кветкі. Адна фраза, і мы бачым партрэт сучаснай, зусім недаўнай гісторыі антысеміцкай кампаніі 68-го году у Польшчы.
ты можа быць, давай пацягнем за нітачку, якую ты закрануў. Гаворыць медык, які ўзважвае словы з аднаго боку. З іншага боку, я думаю, што выбух гэтая кніжка зрабіла яшчэ і незвычайнай, не пафаснай, як бы пра адвечнай гераічную тэматыку гаворыцца незвыклую мовай, часам дэманстратыўна стрыманай, дэманстратыўна заземленай рэалістычнымі дэталямі на фоне, такі сабе мінус прыём, сказалі б семіотыкі. Чакаецца моцны рытарычны жэст, а рытарычнага жэсту не адбываецца. Як табе чыталася, перакладалася, як ты ацэньваеш такі спосаб гаварэння пра гісторыю? Ну, зноў трэба памясціць у тыя умовы, якія былі тады, і думаю, што гэта менавіта таму і спрацавала, што это быў вельмі вялікі фон, ну, у сэнсе вельмі кантраставала вот это з тым, што ну, афіцыйная палітыка, афіцыйная прапаганда, што рабіла, і што вот адчувалі чытачы, калі якія там эту кніжку чыталі ў 77 ці 79 годзе, умоўна кажучы. Вось. Мне здаецца, по-другому эта б кніжка і не ўбачыла бы ў Польшчы свет. Вядома б, яе, можа, надрукавалі бы ў эміграцыі там і так далей. Гэта зноў-такі было выбарам, безумоўна, і самого галоўнага героя, які гаворыць практычна всю кніжку, але, безумоўна, і аўтаркі кнігі, якая, напэўна, як я ведаю, все, хто працаваў з нон-фікшн, яны, як кажуць, кіламетры стужкі нагаворвалі, а потым выбіралі з таго, што вкладаецца в канцэпцыю. Напэўна, это быў аўтаркі выбар все-таки канчатковага і тэксту, і таго, што трэба пакінуць у кнізе і што не. Я магу толькі дадумацца, на жаль, мне не ўдалося з ёй пакантактаваць непасрэдна, хаця самого Марека Эдельмана я ў канцы 90-х бачыў якраз на ўскладанні кветак, вось, здалёк. Тады я, конечно, і эту кніжку не чытаў, на жаль. Вось, але я думаю, што тут уже майстэрства рэпартажысткі, якая стварыла этот прыём свядома, выбрала тое, что вписывалася в эту канву, ну і выбрала, каб абысці тую цэнзуру, напэўна, якая ж існавала, як у любой камуністычнай дзяржаве. Дзякуй. Глядзі, у прынцыпе, у адрозненне ад рэпартажаў, дзе рэпартажыст цалкам хаваецца за словамі персанажаў, тут аўтарку відаць. Яна часам з простай мовы пераходзіць на ўскосную мову, яна часам пачынае гаварыць пра свайго героя на «ты», а часам звяртаецца на «ён», як пісьменніца пра аб'ект, суб'екта свайго аповеду. Аказваецца, ён, Эдельман, гаварыў не так, як трэба было б гаварыць. А як трэба гаварыць, спытаў. Гаварыць трэба з ненавісцю, з пафасам, з крыкам. Няма іншага спосабу выказаць усё гэта, акрамя крыку. Так што ён з самага пачатку не пасаваў у якасці апавядання, бо не ўмеў крычаць. І ў якасці героя таксама не пасаваў, бо пафас яму быў чужы. Вось дзе сапраўдная неўдача. Адзіны, хто ацалеў, не пасуе ў якасці героя. Зразумеўшы гэта, ён тактоўна замоўк і маўчаў досыць доўга, 30 гадоў. А калі нарэшце загаварыў, адразу стала зразумела, што для ўсіх было б лепей, каб ён маўчаў і надалей. Колькі тут Эдельмана, а колькі тут аўтапартрэта самой аўтаркі і яе прыёму. Гэта не першая кніга Ганны Краль, але гэта кніга, якая выбухла і зрабіла яе
і агульнапольскую, а потым сусветную вядомасць ёй прынесла пасля 77-го года. Можа быць, давай пра адно з самых непростых і скандальных, пра дэміфалагізацыю герояў, якіх любяць міфалагізаваць, пра дэгераізацыю персанажаў, якіх любяць паказваць манументальна, высокімі, чыстымі, заўсёды шляхетнымі, заўсёды адным белым колерам. Што вось на фоне гэтай наіўнай традыцыі можа абураць і яўна ж абурала першых польскіх чытачоў і чытачак у кнізе. Ты на сувязі ці задумаўся? Лявоне? Не пачуў канец, паплыў гук, яшчэ раз перафармулюй. Ага. Што я пра дэгераізацыю і дэміфалагізацыю герояў. Што магло абурыць, а часам і абурала як першых чытачоў, а некаторых і цяпер у кнізе? Ну вот абурала тое ж, пра што у нас, вот, скажем, існаваў такі міф, што як бы габрэі яны ваявалі ў Ташкенце, як гаварылі тут, я сам чуў такое, што, маўляў, яны няздольныя на супраціў, а тут паказваецца рэальны прыклад супраціву, практычна безнадзейнага, калі героі супраціву ну, практычна ведаюць амаль на 100%, што яны загінуць. А тут ідзе вот эта дегероизация, демифологизация, як бы, и Марек Эдельман не показаны человеком таки беззаганный, які готовы кинуться там, да, с гранатой в руках, там, кудысьці, там, так, вось. І сам этот контекст падзей, які вакол показаны, ну и вот это выбор гэтага сюжета, час проціпастаўлення, змаганне за чалавечае жыццё і там, але там ва ўмовах, калі шансы блізкія к нулю, а тут шансаў больш, калі ён, ну, я маю на увазе лекарскую дзейнасць. Але і там гераізму няма. Ну, ратуюць людзей, да, ратуюць. Это на той час это было аперацыі на сэрцы, яны яшчэ зусім не практыкаваліся масава ў той час. Я яшчэ сам помню школьнікам, калі першая інфармацыя пайшла па ўсім свеце, калі паўднёва-афрыканскі хірург Крысціян Барнард першую перасадку зрабіў сэрца. Это быў канец 60-х гадоў. Это я сам помню, якая это была сенсацыя. Яны рабілі аперацыі на мяжы жыцця і смерці, ну не перасадкі, але самыя складаныя аперацыі. І это таксама ніякага гераізму. І этот яго галоўны лекар, ён не паказаны нейкім такім змагаром за жыцці. Вот это змагарства там, вот это нема у кнізе, і напэўна таму і кнізе верыць. Калі такія кнігі чытаюць, тут галоўны крытэр, што этому трэба верыць. Так? Это ж не чытаеш ты Я там фэнтэзі. Так? На хвілінку ўвайду у слова у якасці пацверджання таго, што ты гаворыш. Ён паказвае знакамітага прафесара, канешне, з адлегласцю ён выглядае піянерам, першапраходцам рэвалюцыйных аперацый. А Эдельман паказвае, як ён спрабуе ухіліцца, як яму па-чалавечы бывае страшна, як яго зацкавалі зайздрасцю з аднаго боку і нейкай сацыялістычнай бюракратыі. Бо што значыць брацца за рызыкоўныя аперацыі? Гэта значыць нарывацца на магчымы негатыўны сыход гэтага. А такая статыстыка, гэта ламае кар'еру, цябе пачынаюць цкаваць, і вялікую мужнасць трэба, каб не ісці па наезджанай калеі, а рызыкаваць. І вось гэтыя сумневы, гэтае тое
тое, як прафесар спрабуе сысці, а яго вяртаюць, гэтая роль асістэнтаў і асістэнтак занудных, по-доброму, якія могуць закусіць губу і цягнуць і прыцягнуць, ледзь не фізічна прыцягнуць да аперацыйнага стола свецілу, які працаваў і дабіўся гэтых рэвалюцыйных вынікаў. Слухай, мы як бы заземлілі дастаткова, каб можа цяпер усё-таки нешта пафаснае прачытаць. Я, гойсуючы па сайтах, па першых публікацыях лявоне віншавальных, калі з'явіўся беларускі пераклад, заўважыў фрагмент, які цытуецца найчасцей. І дазволю ўжо гэты фрагмент, дзе і назва кнігі адкрываецца, як бы чаму здонжыць przed Панам Богом, апярэдзіць Господа Бога. Наша размова называецца «Аперацыя на сэрцы», сённяшняя размова, і можна гэта бачыць, канешне, метафарычна, бо Халакост па сэрцы Еўропы і свету прайшоў, але разам з тым тут ёсць і даслоўны план. Гэта 60-е, 70-е і той рэванш, які медыкі бяруць за смерці, якія яшчэ недаўна масава на кожным кроку адбываліся. Мне казалі, інтэрв'юерка пытаецца, што ў звычайных выпадках, калі няма вялікай небяспекі, ты лечыш хворых нібы паводле абавязку, а па-сапраўднаму ажыўляешся, калі пачынаецца гульня, калі пачынаюцца гонкі за смерцю. У гэтым і ёсць моя роля. Господ Бог ужо збіраецца патушыць свечку, а я павінен вельмі хутка скарыстацца яго хвіліннай няўвагай і захінуць агеньчык. Няхай пагарыць, хоць крыху даўжэй, чым яму заўгодна. Гэта важна, бо ён не так, каб надта справядлівы. І апроч таго прыемна. Калі нешта ўдаецца, значыць так ці сяк ты яго абвёў вакол пальца. На выперадкі з Господам Богом, што за пыха? Ведаеш, калі чалавек адпраўляе іншых людзей у агонь, то, мабыць, будзе потым мець да яго з вялікай літары пару пытанняў. А паўз мяне праходзілі ўсе, бо я стаяў каля брамы ад першага дня да апошняга. Усе 400 000 прайшлі паўз мяне. Вядома, кожнае жыццё ўсё адно заканчваецца аднолькава, але гаворка ідзе пра адтэрміноўку прысуду, пра 8, 10, 15 гадоў. Гэта зусім немало. Дачка Любы Тэненбаум, дзякуючы Марку, пражыла 3 месяцы. Я лічу, гэта шмат, бо за гэтыя 3 месяцы яна паспела спазнаць, што такое каханне. А дзяўчынкі, якіх мы лічылі ад стэнозу і недастатковасці клапан, паспелі і вырасці, і пакахаць, і нарадзіць дзяцей. Наколькі ж гэта... Канец зноў у мяне паплыў. Я цытую пра Любу Тэненбаум і яе выратаванне, і аўтар параўноўвае з вынікамі сваіх аперацый. Наколькі ж гэта больш, чым паспела дачка Любы Тэненбаум. Больше мы пра гонкі з смерцю. Можа быць, гэты тэкст не нарадзіўся па-беларуску, каб ён з'явіўся, ён мусіў праз тваю лабараторыю перакладу прайсці. Што для цябе было у гэтай кнізе выклікам? З чым было найскладаней змагацца? Чым ты найбольш задаволен, бачачы ўжо беларускамоўны? Цяжкое пытанне аказалася для мяне нечаканым, так, вот, таму што чыста з моўнага боку ці чыста з лагістычнага боку у мяне не было праблемы. Я ведаю тыя мясціны добра варшаўскія, дзе ўсё это вот так адбываецца. Я все это просто адчуваю, як быццам я
ну, там быў, так. Вось. На жаль, чыста з тэхнічных меркаванняў я настойваў, каб змясцілі вот эту мапу гетта, но там что-то не атрымалася. Кніжка і так цудам ацалела, згарэла друкарня, у якой яна друкавалася, і думалі, што і загінуў гэты наклад. Але не атрымалася. Хаця вот для беларускага чытача это было б важна. Не ўсе ведаюць так Варшаву, як я яе, допустим, той раён ведаю. Вось. В этом сэнсе мне не было цяжка. Цяжка было маральна, эмацыйна. Хоць кніжку я чытаў перад гэтым, але калі ты ўжо сядзіш в кожны сказ, учытываешься, не па дыяганалі чытаеш, вот гэтыя моманты, асабліва спачатку, пакуль вот просто эмацыйна трэба было себе вот стрымліваць, потому что вот эта сцена, калі самагубства этих кіраўнікоў арганізацыі, она близко к до пачатку, і там уже задаецца вот этот масштаб этого трагізму, масштаб гэтага, ну, гэта было чыста эмацыйна. Былі моўныя пэўныя складанасці, вялікі дзякуй маім рэдактарам, і Марыне, і Міколу, якія, значыць, мне шмат рэчаў падказалі, недзе падправілі, ну, збольшага там былі, дарэчы, прычына маіх, так сказаць, хібаў полягала ў тым, што я перакладаў па выданню 22-го года, а у рэдактараў былі іншыя выданні. Так бывае. І мне пішуць, а дзе вот там этот фрагмент? Я кажу, нема яго ў кнізе. Вось, у маёй, з которой я перакладаў. Ну і так далей, і так далей. Вот чыста моўна, мова добрая, багатая, але это мова дастаткова стандартная. Ну, як у нон-фікшн, звычайна, асабліва моўныя гульні не гуляюць. Так же. Вось, поэтому я б сказаў, што з гэтага боку мне такіх не было нейкіх праблем. Праблема была чыста эмацыйная. Вот, некалькі асабліва вот этих самых яскравых эпізодаў, это калі лекаркі мусілі дзяцей забіваць у лякарні, так, это, конечно, ну, вельмі цяжка ўспрымалася. І не Ну, толькі забіваць, але і герой-апавядальнік, можа быць, таксама кагосьці абураючы, называе гэта праявай найвышэйшага гераізму, такога гераізму, якім ён быў магчымы у тых межах, што мог сабе дазволіць чалавек бунтуючы, да, у 43-м годзе ва ўмовах пастаўленых. Калі мы пра эмацыйнае уже якое ты праз сябе як бы праводзіў, я перакладаў кнігу Алексіевіч, я магу уявіць, якія бываюць эмоцыі у перакладчыка з такім матэрыялам працуючы. Можа быць, ты як перакладчык уже сваім голасам, а не толькі мае выбраныя фрагменты гучаць. Можа, ты што-небудзь, што найбольш цябе закранула, што найбольш, можа быць, ну, не прагучала. Калі сувязь не падвядзе, можа б лепш, Андрэй, ты пачытаў, потому што, па-мойму, з майго боку больш цяжка. Калі раптам ляснецца што-небудзь, я падстрахую, але пакуль я цябе добра чую. Добра, ну тады добра. Выберы Значыць, я тады што-небудзь. пачну. Так. Ну, гаворка ідзе пра смерць першага кіраўніка вот паўстання Мардыхая Анілевіча, якога я згадываў. 19 красавіка мы не бачыліся, сустрэліся назаўтра. Перад намі быў ужо іншы чалавек. Цыліна сказала мне, ведаеш, гэта з ім здарылася ўчора. Сядзеў, паўтараў, мы ўсе загінем. Это пра Мардыхая Анілевіча. Толькі яшчэ адзін раз ажывіўся, калі ад арміі краёвай прыйшло паведамленне, што трэба чакаць у паўночнай частцы гетта. Мы як след не ведалі, што тут да чаго, ды нічога з гэтага не выйшла. Хлопца, які туды пайшоў, спалілі на Мілай, вуліцы Мілай. Мы чулі, як ён цэлы дзень крычаў, думаеш, гэта яшчэ можа на каго-небудзь зрабіць уражанне? Адзін спалены хлопец у дадатак да 400 000 спаленых раней? Інтэрв'юерка. Я думаю, адзін спалены хлопец робіць большее ўражанне, чым 400 000, а 400 000 большее, чым 6 мільёнаў. Такім чынам вы па-сапраўднаму не ведалі, што і як. Зноў слова Эдельмана. Анілевіч думаў, падыдзе нейкае падмацаванне, а мы яму даводзілі, кінь, там усё прастрэльваецца, нам не прарвацца. Ведаеш што? Я лічу, у глыбіні душы ён верыў у нейкую перамогу. Вядома, ніколі раней ён пра гэта не казаў, наадварот.
Мы идем на смерть, кричаў. Іншага шляху няма. Загінем з гонарам, дзеля гісторыі. У такіх выпадках заўсёды кажуць нешта падобнае. Але цяпер мне здаецца, што ён увесь час захоўваў нейкую дзіцячую надзею. У яго была дзяўчына, прыгожая такая, светлая, цёплая, яе звалі Міра. 7 траўня ён быў з ёю ў нас на францішканскай. 8 траўня на Мілай ён застрэліў спачатку яе, потым сябе. Юры Квільнер крыкнуў: «Загіньма разам!» Люты Кротблат застрэліў сваю маці ды сястру. Потым ужо ўсе пачалі страляць. Калі мы туды прабіліся, жывых заставалася толькі некалькі чалавек. 80 наклалі на сябе рукі. Менавіта так і павінна было здарыцца, сказалі нам пасля. Загінуў народ, загінулі яго ваяры. Сімвалічная смерць. Табе, відаць, таксама падабаюцца сімвалы. Была там з імі дзяўчына Рут. Яна 7 разоў страляла ў сябе, пакуль урэшце не пацэліла. Вельмі прыгожая, буйная дзяўчына з персікавай скурай, але яна змарнавала нам 6 патронаў. На гэтым месцы цяпер сквер. Вось жа, цэлы веер як бы асацыяцый і эмоцый. Можам пра каб у нас было не 1 гадзіна, а 2, мы б маглі пра свядомую дэгераізацыю пагаварыць, пра ваенную прагматыку. Прыгожая дзяўчына здзейсніла прыгожае самагубства, але загубіла нам 6 набояў, 6 разоў схібіўшы, бо паўстанне яшчэ не скончылася. Можна на іранічны як бы гістарычны кантэкст, калі глядзець ці чытаць дакументалістыку пра гэта, з бункеру Анілевіча вяло 6 рознай ступені патайных выйсцяў, і як потым высветлілася, момант, калі здавалася, нацысты кантралявалі ўсё і пускалі газ у гэты бункер, адно з выйсцяў было свабодна. Можна было выйсці, і ўрэшце апошні дзесятак ім скарыстаўся. Але ёсць ці няма экзістэнцыялісты ўваходзяць у размову з намі. Ёсць ці няма ў чалавека выбар у нават самай безвыходнай сітуацыі. Той выбар, з якога мы сённяшнюю размову пачыналі. Кажучы пра паўстанне ў варшаўскім гета, мы гаворым, што ці ёсць выбар у чалавека ў сітуацыі без выбару. Ці ёсць надзея ў сітуацыі, дзе ніякай надзеі ад пачатку не было, і ўвесь гонар у тым, можа быць, хай прагучыць яшчэ адна цытата, такая сабе прэамбула. Яшчэ не было варшаўскага гета, але ўжо была акупацыя, ўжо пачыналіся здзекі нацыстаў з габрэяў. Аднойчы на Жалезнай бачыў грамаду людзей. Яны стоўпіліся вакол бочкі, звычайнай драўлянай бочкі, на якой стаяў габрэй. Стары, нізенькі, з доўгай барадою. Каля яго стаялі 2 нямецкія афіцэры, 2 прыгожых і рослых мужчын, побач з маленькім, згорбленым габрэем. І гэтыя немцы вялікімі кравецкімі нажніцамі абстрыгалі габрэю шматок за шматком, ягоную доўгую бараду, і рагаталі да ўпаду. Натоўп, які стаяў навокал, таксама смяяўся. Бо папраўдзе гэта і сапраўды было смешна. Маленькі чалавечак на драўлянай бочцы з рэшткамі барады, якая робіцца карацейшую з кожным узмахам кравецкіх нажніц. Чыстае кіно. Гета тады яшчэ не было, так што жаху не адчувалася. Бо нічога асабліва жахлівага з габрэем і не рабілася. Просто можна было яго беспакарана загнаць на бочку. І людзі пачыналі ўжо разумець, што за гэта нічога не будзе, і што ён выклікае смех. Ведаеш што? Я тады зразумеў, што самае галоўнае – не дазволіць загнаць сябе на бочку. Ніколі. Нікому. Разумееш? Усё, што я рабіў пасля, я рабіў дзеля таго, каб не дазволіць сябе нікуды загнаць. Можа быць, добра было для
заканчэння, але хай будзе яшчэ адна Лявонія цытата ад першых удзячных беларускіх чытачоў. Рыхтуючыся да размовы, я глядзеў першыя рэакцыі, першыя водгукі на офлайновые першие презентации книг, ваши выходы ў свет разом з чытачом. І вось адзін з першых чытачоў, Юрый Козікаў, пакінуў такі водгук, які я агучу і якім хочацца закончыць. Гэта кніга пра тое, што значыць быць чалавекам, калі вакол пекла. Пра тое, як важна, цитую, «опярэдзіць Господа Бога хотя б на один дзень, на одну гадзіну, на одно піццё сэрца». Гэта гонка са смерцю, дзе кожная адваяваная хвіліна становіцца перамогай. А яшчэ, відаць, перад намі размова пра чалавечую годнасць, пра тое, як лёгка трапіць у стэрэатыпы і з вышыні прыгожай кінематаграфічнай смерці. Памятаеш, Лявоня, Уладыслава Шленгеля, які напісаў пранізлівы верш «Две смерти». Одна смерть героичная со зброей у руках, а другая смерть беззбройнага ахвяры, якога спрабуюць вось так поставіць на бочку ці расстраляць у куточку, ці прымусіць яшчэ капаць уласную магілу. І вось згодна з Эдельманам, чалавек у чарзе у газовую камеру адчувае непараўнальна больш пакутаў і непараўнальна большай мужнасці. Такая смерць патрабуе, чым кінематаграфічная у сонечным святле, у сімвалічных патрыятычных польскіх колераў. Ён нездарма апісвае смерць польскай дзяўчыны і зайздросціць гэтай гераічнай смерці, абсалютна недаступнай у брудным ва ўсіх сэнсах слова 43-м годзе падчас знішчэння варшаўскага гета. Але і для аўтаркі рэпартажа, і для героя, мне здаецца, задачай было рэабілітаваць чалавечую годнасць і без усякага пафасу, крыку і гераізму гэта было зроблена. А цяпер, дзякуючы табе, гэта годна гучыць па-беларуску. За што, Лявоня, шчыра дзякую і кланяюся. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, што быў з намі на размове. Спадзяюся, яшчэ не раз будуць у нас шчаслівыя нагоды хваліцца, паказваць чытачам, гледачам зробленае. Веру, што культурны працэс абмену найлепшым, што мы маем, немагчыма спыніць ніякімі умовамі. Ну і будзем рабіць магчымае, сыходзячы з таго, што можам. Дзякуй прасторы польскай культуры, дзе мы незменна сустракаемся. Гонар і пашана Лявону Баршчэўскаму і чакаем новых перакладзеных кніг у паэзіі, у перакладзе. І дзякую вам, дарагія сябры, хто глядзеў, хто слухаў, хто з намі ў прямой трансляцыі, а хто паглядзіць гэта ўсё ў запісе. Прыходзьце яшчэ. Да сустрэчы. Дзякуй вялікі. Всім.